Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею ў Беларусі і за яе межамі. Ну вось нарэшце прыйшоў час нашай чарговай сустрэчы з эксперткай, якая завітвае да нас у эфір раз на 2 тыдні, раз на 2 тыдні, але стабільна. І вось гэтая стабільнасць гарантуе нам сустрэчы з тэалагіняй, эксперткай у галіне рэлігіі, палітыкі і абароне правоў Натальей Василевич. Добрый день, Наталья. Так, добрый день. І я такая вас гарантка стабільнасці, нават прыемна. Ну павінна ж быць паўсюль свой гарант стабільнасці. Як же ж без гэтага? Мы беларусы без гэтага не можем. Можа і можем, но пакуль как-то не было магчымасці у нас праверыць гэтае, можем ці не можем. Дарэчы, пра магчымасці праверыць. Я да вас ўсё ж таки у нас, вот я заўсёды прадстаўляю Наталью як найбольш там эксперткай у галіне там рэлігіязнаўства, там тэалагіній, але яна у нас яшчэ і палітолог, паліталагіня дакладней, так правильно, да? Выбачайце. Так. Бачыце, як мяне прарэкламавала як сваю студэнтку колішнюю гаспадарню Турарбекова, і адразу у мяне так ідэнтычнасць моя паліталагічная таксама узмацнілася. Ну, узмацнілася, раскрылася. Так вот, давайте вот да гэтай вашай ідэнтычнасці паліталагіні і звернемся. Пакуль што. Вот, хотя, может быть, дадайте сюды і тэалагіню, ось, з двумя такими лінзамі, праз две лінзы паглядзім на тыя падзеі, якія адбываліся ў Беларусі, і фінал свой мелі 26 студзеня, якая там чамусьці там гэта ўсё называлі выбарамі. Вот, усе астатнія ў свеце казалі, что это да выбараў не мае ніякага дачынення. Тым не менш, ваша ацэнка таго, што там адбывалася, ось з пункту гледжання паліталогіі і тэалогіі. Добра, параўнаю. Ведаеце, часам гавораць праваслаўныя, асабліва любяць пра гэта гаварыць, што калі проста нейкія левыя людзі возьмуць і адслужаць боскую літургію, то, здаецца, па форме там можа быць усё быць падобнае. І хлеб прынясуць, і віно прынясуць, і словы правільныя скажуць, але паколькі гэта ўсё будзе адбывацца нелегітымна, па-за царквой, па-за царкоўнай супольнасцю прызнанай і такой, которая ўзаемадзейнічае з іншымі царкоўнымі супольнасцямі, то нягледзячы на тое, што ўсё нібыта падобна, але гэта ўсё наадварот антылітургія такая будзе, і якая сам як бы падрывае вось гэтую еднасць хрысціянскай супольнасці праз стагоддзі. Вот падобным чынам адбылося штосьці такое і учора, рытуал нейкі, які падобны, таму што выбары гэта не толькі механізм прыняцця рашэнняў з нагоды нейкіх кандыдатаў, перадачы сваіх паўнамоцтваў гэтым кандыдату, тому что такое выборы, да? Это вот гэта рэпрэзентатыўная сістэма. Мы як народ, мы ж не можем непасрэдна кіраваць самі сабой, тому что нас вельмі шмат, мы вельмі вялікая краіна, хотя кажуць, что цяпер уже у нас не 10 мільёнаў, а менш людзей стала, і мы просто сваю уладу, якая нам належыць як народу, перадаем нейкім сваім прадстаўнікам. Вось у гэтым сэнс выбараў. І з іншага боку, гэта выбары таксама рытуал. Такое рытуальнае значэнне маюць, якое вот надае гэтым абраным прадстаўнікам пэўную легітымнасць, прызнанасць і аўтарытэт уладу. Але, як мы бачым, тут зусім па-іншаму у нас выбары у нас не для того, каб мы самі кагосьці сабе прызначылі, хто б прадстаўляў нашы інтарэсы, нашы каштоўнасці, нашы ўяўленні пра развіццё краіны. Таму што вы самі разумееце, што тут народ ніхто не спытаў пра тое, каго яны хочуць бачыць на гэтай пасадзе. Людзі не змаглі не вылучыць сваіх кандыдатаў. Як бы у сітуацыі рэпрэсій, фактычна, да, людзі вот 600 тысяч подпісаў сабралі толькі за Бабарыку у мінулым, скажем так, выборы 2020 года, калі больш-менш у нейкіх аспектах дазволілі реально правесці вось такое палітычнае нейкае дзеянне. Больш некалькі сотень тысяч людзей выходзіла на пратэсты, калі браць іншых кандыдатаў, за якіх сабралі подпісы, таксама гэта будуць, ну, фактычна, паглядзім, як падлічваліся галасы на тых участках для галасавання, дзе
былі апублікаваны сапраўдныя пратаколы, мы побачым, каго беларускі народ хацеў бы бачыць на чале сваёй краіны, за кім хацеў бы ісці у сваім развіцці, каму ён давярае. Вось, на жаль, ты выборы былі скрадзены, гэта адбылася узурпацыя, былы прэзідэнт Рэспублікі Беларусь Александр Лукашенко не пагадзіўся з воляй народа і вырашыў гэтую волю народа ламаць, захаваць сваю ўладу і далей рэпрэсіямі, сілавым апаратам. Ужо замест того, каб прыняць волю народа і сысці са сваёй пасады, ён пачаў просто гэтую волю ламаць праз турмы, праз збіцці, праз звальненне, праз страх, праз запужванне. І адпаведна тое, што адбывалася, гэта і не з'яўляецца выбарамі ні з якага пункту гледжання, хаця, як я кажу, у пэўным сэнсе знешнія нейкія аспекты спрабуюць захаваць улады, ім падабаецца, ведаеце, як таксама можна параўнаць вянчанне і камсамольскае вяселле, да? Мы берем просто нейкія элементы, там на ручніку стаяць, там хадзіць вакол стола, я не ведаю, штосьці, што нагадвае аддалена сапраўдную рэч, для того, каб сказаць, раз мы так гэта зрабілі, это ідэнтычна таму сапраўднаму, што мы хацелі б выявіць тут перад вами. Вось, але па сутнасці гэта не з'яўляецца, то бок нейкія прысутнасць элементаў падобных на сапраўдную з'яву, на сапраўдны працэс ніяк не робяць працэс сапраўдным. Вось, і безумоўна, таму і не прызналі гэтыя выбары многія краіны, у якіх ведаюць, што такое дэмакратыя, ведаюць, што такое выбары, у тых краінах, дзе лідары сапраўды з'яўляюцца прадстаўнікамі сваіх народаў. Гэтыя краіны не прызналі вынікаў прэзідэнцкіх выбараў у Беларусі. Такім чынам, я зараз ўсё-таки звяртаюся да тэалагіні, каб яна подвяла выснову. Тое дзейство, якое адбывалася ў Беларусі, гэта хлусня, падман, д'ябальскае дзеянне там ад лукавага, там ці як вы ўсё ж таки? Да, ёсць вельмі добрая прыстаўка «анты» у грэцкай мове, так, якую мы выкарыстоўваем, напрыклад, антыхрыст, кажам, да, Христос, антыхрыст. І тут справа ў тым, што антыхрыст не просто той, хто супрацьстаіць Христу, а хто прыкідваецца, нібыта ён і ёсць Христос. Ён становіцца за места Христа, на месца Христа. І таму гэтая прыстаўка і тут, гэта антывыбары, гэта тое, што на месца выбараў становіцца, спрабуе сябе прадаць, скажем так, прадставіць як легітымныя выбары, але тое, што па сутнасці з'яўляецца нечым супярэчлівым, нечым адваротным гэтаму працэсу намінавання і надання улады сваім прадстаўнікам. Я чаму зрабіў гэтае ўдакладненне апошнімі днямі, я в прынцыпе штодня праглядаю, праліставаю тэлеграм-каналы розныя, на якія падпісаныя. Я падпісаны ў тым ліку на тэлеграм-канал «Хрысціянская візія не вайне». І вось тэлеграм-канал Наталья з 2 Л. Так вось, апошні тыдзень там просто была вал навінаў пра тое, як той-то там, скажем, настоятель нейкага там праваслаўнага храма заклікае браць удзел у датэрміновым галасаванні. Той-то ксёнз лічыць, што абавязкова павінны ўсе прыйсці на датэрміновае галасаванне. Бяруць удзел у здымках нейкіх там рэкламных ролікаў для гэта датэрміновага галасавання. І такіх розных. Прычым не падзеліш, як праваслаўныя, так і каталікі адзначыліся там ужо у большай, у меншай ступені, падлічваць не будзем, адзначыліся абедзве канфесіі. І гэта што? Як успрымаць з пункту гледжання таго адказу, які я перад гэтым ад цябе атрымаў?
Ну, як успрымаць? Я думаю, што некаторыя з гэтых удзельнікаў, напрыклад, Свято-Елізаветинскі манастыр, яны ж увогуле хрэсным ходам пайшлі на Так, выбары. не апярэджвай мае пытанні, не апярэджвай, Да. давай пра бацюшак Кругамі. спачатку. То бок, да, ёсць людзі, якія шчыра вераць, што трэба усімі сіламі падтрымліваць уладу, і удзел у датэрміновым галасаванні гэта таксама сімвалічная падтрымка ўладзе, як бы нейкі спосаб выражэння легітымнасці і падпарадкаванасці, тое, што вось нам сказалі ісці, сказалі, што гэта важна, і мы гэта робім. Прычым, заўважце, там, калі яны некаторыя казалі, што это не проста грамадзянскі абавязак, это часта гучала, але і рэлігійны абавязак наш удзельнічаць у выбарах. І адзін бацюшка, правда, там сказаў, параўнаў это з перапісам часоў цара Ірада, да? Такім чынам, як бы параўнаўшы Лукашенка з Ірадам, што, напэўна, не падумаў ён, як гэта будзе гучаць і выглядаць. Ну, тут ён сказаў таксама штосьці важнае, што вот ёсць нейкая ўлада, якая прымушае цябе нешта рабіць. Вось, ну і што ты зробіш з гэтым? Ну, раз ёсць гэтая ўлада, так нічога не паробіш. Трэба ісці і выконваць, аддаць кесару кесарава. Многія так это і ўяўляюць. Многія, хто ўдзельнічае нават у фальсіфікацыях выбараў, лічаць, што гэта складовая частка правільных палітычных паводзінаў, што раз улада такая, раз улада вырашае такім чынам забяспечваць, скажем так, сваю стабільнасць, і значит, трэба ёй дапамагчы. Так, гэта падман, так, гэта неправда, так, гэта хлусня, але гэта важна для захавання дзеючай улады, для захавання стабільнасці ў грамадстве, для папярэджання таго, каб дэмакратычныя сілы гэтую уладу нейкім чынам захапілі, і таму многія людзі, яны сапраўды разважаюць, зыходзячы з гэтага гледзяща. Ну, раз такая ўлада, то трэба рабіць так, як нам гэтая ўлада загадвае. І гэтым нічога такога няма. Трошачкі там дзесьці падмануць, дзесьці там схлусіць, дзесьці там ведаць, што штосьці несправядліва адбываецца. Гэта, а дзе усёй праўды мы не ведаем, а дзе справядліва, а ў Амерыцы вон таксама все не так, як трэба, а у Еўропе свае праблемы ёсць, і нідзе выбараў сапраўдных няма. І вось праз гэты наратыў людзі як бы і здымаюць з сябе нейкую маральную адказнасць, і яны сапраўды думаюць, што яны робяць правільныя рэчы. Ёсць людзі іншыя кшталту, якія разумеюць, што гэта вымушаная мера, і якім проста прыйшлі, сказалі, таму што ты займаеш такую пасаду, ты бюджэтнік там, ці ты прэс-сакратар епархіі, ці ты пражываеш у нейкім раёне, дзе мясцовыя ўлады ад цябе асабліва чакаюць, альбо ты неяк засвяціўся ў 20-м годзе у нейкіх пратэстах, і цяпер ты павінен, каб забыліся пра вось тыя падзеі, якія адбываліся ў 20-м годзе, твой удзел у іх, табе трэба апраўдацца перад уладамі і сказаць, ну цяпер-то я лаяльны, цяпер я ўсёй душой за, і нават галасую датэрмінова. Вось, то есть матывацыі людзей розныя, і я думаю, што тут трэба разумець, што большасць людзей, якія ў Беларусі у гэтым плане з'яўляюцца закладнікамі. Іх вымушаюць, іх прымушаюць, ім пагражаюць, ім абяцаюць розныя праблемы, калі яны гэтага не зробяць, і гэтак далей. Таму так, святары з'яўляюцца часткай гэтага грамадства, святары нясуць адказнасць не толькі за сябе, але за свае супольнасці, і яны разумеюць, што зараз праходзіць перарэгістрацыя. Вот так вот прыходзяць да ксяндза і скажуць, схадзіце на датэрміновае галасаванне, а ён скажа, а я не пайду, я ўвогуле на выбары вашы не хожу. Скажуць, ага, значит, займаетесь какой-то палітычнай прапагандай, аспрэчваеце асноўныя накірункі унутранай і знешняй палітыкі Рэспублікі Беларусь, як запісана ў законе, новым законе о свабодзе рэлігіі. Значит, будуць пытанні,
выпечки до вашей перерегистрации вашей супольности. И мы вас потрасем и поглядим, что у вас там в телефоне, на что вы там подписаны. И все. И, ну, как бы люди разумеют, что лепш не связываться, лепш сходить, вось, неяк адзначыцца. Таму я не ведаю, як можна, да, так вот у цяперашняй сітуацыі масавых рэпрэсій і ўціску вельмі цяжка вось такія дзеянні людзей ацэньваць. Не, ну я разумею, что, конечно, лёгка патрабаваць геройства ад кагосьці іншага, але самому сядзець дзе-нибудь вот там у цёплай там студыі ці яшчэ дзе-нибудь. Але ну так выглядае, что ну 30 срэбранікаў могуць по-рознаму выглядаць, могуць быць у якасці манет, а могуць быць у якасці рэгістрацыі. Ну і такое таксама. Ну бачыце, людзі зараз просто няма вось гэтага акна магчымасцяў, калі пратэсныя дзеянні могуць прынесці нейкі вынік, і людзі не бачаць добрых прыкладаў. Хаця я павінна сказаць, што добрыя прыклады ёсць. І ёсць цяпер сёння ў сённяшняй Беларусі прыклады супраціву. Калі людзі, здавалася б, з абмежаванымі магчымасцямі, якія там, напрыклад, самі хадзіць не могуць, да, альбо там яшчэ яны супрацьстаяць сістэме, і сістэма вымушана з імі лічыцца. Такія выпадкі ёсць. На жаль, я не магу расказваць гэтыя выпадкі, каб не прыцягваць увагу да такіх людзей, але я ведаю людзей вернікаў, якія не уключаюцца вось гэты працэс, якія стараюцца захоўваць вось гэтае сваё сумленне чыстым, і якія ідуць дзеля гэтага на супрацьстаянне з уладамі і перамагаюць у гэтым супрацьстаянні. Вось. І просто, на жаль, сёння мы не бачым гэтых прыкладаў, і людзі таксама не могуць знайсці натхнення ў гэтых прыкладах, і ім здаецца, што ну, ад майго дзеяння, калі я штосьці не так зраблю, ад гэтага ўсё роўна нічога не залежыць, гэта нічога не зменіць у цэлым, і просто пацерплю я, пацерпіць мая парафія, пацерпіць мая канфесія, пацерпяць блізкія да мяне людзі. Вось. Я так і працую логіка рэпрэсіяў, на жаль. І так яна і працавала і да 20-го года ў Беларусі. Ну, чаму грамадства было настолькі дэпалітызаванае? Таму што грамадства не верыла, што ёсць магчымасць нешта змяніць. І цяпер мы зноў у 2025 годзе у той жа сітуацыі, пасля вось гэтага вынішчэння грамадзянскай супольнасці, вынішчэння сродкаў масавай інфармацыі незалежных, медый, блогераў нават, нейкіх актыўных людзей, палітычных дзеячаў, зноў мы знаходзімся ў той кропцы, калі людзі, якія знаходзяцца ў Беларусі, не вераць, што іх дзеянне ці супрацьдзеянне можа рэальна прынесці нейкі вынік. Яно каштуе вельмі дорага, а ніякага выніку не прыносіць. Ну і людзі як бы прагматычна заходзяць з таго, што, напэўна, трэба так тут трошкі запляміць сваё сумленне, але атрымаць нешта іншае за гэта. Ну і тут як бы вельмі цяжка судзіць людзей за тое, што яны так робяць, але як вы правильно сказали, не з нашай пазіцыі, на жаль, гэта рабіць. Канешне, ад царкоўных людзей, ад хрысціян чакаецца чаканні нейкія больш высокія, нейкай радыкальнасці у адстойванні праўды, справядлівасці, але бывае так, што ў шэрагу сітуацый просто сапраўды не заўсёды адразу можна узважыць, што ты страчваеш, а што ты атрымліваеш у выніку таго ці іншага дзеяння. Я б хацеў ўсё ж таки вярнуцца. Вы так, Наталья, так троху закранули гэтую тэму, але я калі прачытаў на тэлеграм-канале «Хрысціянская візія не вайне» вось канкрэтныя словы, якія прамовіў іерэй Дмітрый Новікаў, матывуючы сваю паству прыйсці на выбары, ну мяне как бы вельмі ўразіла, і я так нават разгубіўся, думаючы, што ж ён меў на ўвазе. Я працытую на мове арыгінала. Христиане могут приступать к голосованию, потому что и Дева Мария, Матерь Иисуса Христа, вместе со своим мужем Иосифом участвовали в государственной жизни страны, в которой они жили. Они участвовали в переписи населения. Мы об этом знаем, потому что даже во время этой переписи родился наш Господь Иисус Христос. Вот я почитал и думаю, ты вот гэта
ўсё сказаў, ну вот просто тому что табе нешта такое трэба было сказаць як прыклад, і ты вот ну вот что знайшоў, то і ляпнуў, ці ты меў на увазе нешта, что вот жыццё, удзел у жыцці дзяржавы павінна вот неяк все ж таки паства браць удзел у ім, ці про что ты хотел сказать, намекаючи, что даже во время этой переписи родился Господь наш Иисус, что вот даже вот коли вот вы зараз пойдете датэрмінова проголосуете на 7 тэрмін за Лукашенко, там ці там яшчэ як-нибудь але возьмете удзел, то что другое пришествие Христа, там новое нараджэнне будзе нас чакаеце, что? Ну не, я думаю, што ён такога не меў на ўвазе, ён просто спрабаваў неяк перанесці рэаліі знаёмыя вернікам па святым пісанні на сучасную сітуацыю, але як я кажу, што мы помнім, што было, да, гісторыю цара Ірада, што ён падчас гэтай перапісі учыніў і пасля яе. Мы таксама бачым, што у нейкім сэнсе ён мае рацыю, таму што гэтыя выбары, яны сапраўды падобны на перапіс насельніцтва. Гэта все ж таки сістэма Рымскай імперыі, там дзе імператор быў амаль што бог, да, і там дзе людзі нікога не выбіралі, асабліва ні гэтага імператора, ні цара Ірада, дэмакратычныя механізмы былі вельмі абмежаваныя. Вось это сапраўды нібыта перапіс, ты просто прыходзіш, дзесьці там распісаўся, цябе таксама запісалі, унеслі нейкія спісы, што ты прагаласаваў, і все, і на гэтым ўсё палітычнае дзеянне твоё скончылася. Хаця выбары не павінны адбывацца не так. Насамрэч, чаму трэба людзям тлумачыць пра выбары? Чаму трэба казаць, што як важна прагаласаваць? Менавіта таму, што там, дзе выбараў няма, там, дзе ёсць толькі імітацыя выбараў, там, дзе ёсць толькі фейк выбараў, людзі не разумеюць гэтага сэнсу, да, яны не разумеюць, а што зменіцца. Ну хіба хтосьці, вот я не ведаю, хацелася б правесці апытанне сярод экспертаў, сярод бацюшак, сярод людзей, маглі быць іншыя вынікі выбараў, мог выйграць Олег Гайдукевич, напрыклад, на гэтых выбараў, альбо там той же Саранко, альбо Канапацкая. Ну, прынцыпова не маглі. Таму гэта былі безальтэрнатыўныя выбары, яны фактычна не выбары. Вось. Але, мне здаецца, Віктор Малішэўскі сёння вот у Твиттере напісаў, я прачытала, што Башар Асад, который збежаў цяпер вот з Сірыю, ён сабе намаляваў 94, по-моему, проценты. Вось. І як бачым, чамусьці гэта яму не дапамагло утрымацца пры ўладзе. Колькі ты там сабе не напішаш, гэта все роўна, ну, Лукашенко, што не ведае, што гэта фейк, ён не ведае, што гэтыя лічбы спусціліся зверху. Так, яму лягчэй так жыць, яму лягчэй напісаныя вось гэтыя 86% для того, каб супакоіць сваю гэтую унутраную трывогу, якая ўзнікла пасля 2020 года. Але ну, ён же таксама ведае, што гэта фейк. Ён ведае, што ён перамог не на выбарах. Ён ведае, што ён утрымлівае ўладу сілай. Ён ведае, што ён утрымлівае ўладу за кошт страху, за кошт пагрозаў, за кошт таго, каб ну, што людзі вымушаныя яго падтрымліваць. І яму гэта падабаецца. Цяпер у яго проста няма іншага выйсця. Ён разумее, што калі людзям даць права выражаць сваё меркаванне і свае жаданні, яны, канешне, выразяць яго па-іншаму. Вось. І насамрэч, дэталь перапіс, это ж таксама было пад прымусам. І мы помнім, як гэта адбывалася нават з евангельскага чытання, што бедным людзям пешкі там на асле там ці на возе прыйшлося некуды перціся ў далёкі горад. Ну, тады ж не было машын, ну, і хадзіць па гэтых пустынях там і кудысьці там хадзіць, то было ну цяжка. І яны нават прыйшлі, ім там не было дзе пераначаваць. Не прыйшлося гэтую хлеўсці начаваць, таму што ну, яны што, па добрай волі туды пайшлі, каб у хляве паспаць, каб дзіцёнка ў хляве нарадзіць. Вот Маці Божая, напэўна, толькі і марыла пра тое, каб роды праходзілі ў хляве. Не, безумоўна, яны былі вымушаны. Это вот вымушанасць, гэта тое, што выйшаў загад кесара правесці перапіс па ўсёй зямлі. Гэта фактычна не выбары, гэта загад уладара
зрабіць выгляд, што людзі нібыта ўдзельнічаюць у выбарах. Вось. І все гэта ведаюць, ну, ніхто гэта нават не хавае. І Лукашенко кідае прэс-канферэнцыю за некалькі гадзінаў да канца, як ужо прэзідэнт. Ужо і планы на наступныя 5-годкі, 10-годкі распрацаваныя для гэтага ж для гэтай жа палітычнай сістэмы. То бок усё ўжо было прадумана, і Лукашенко нават не дапускаў думкі, што ён можа прайграць на гэтых выбарах. Вось, таму што гэта і не былі выбары. Ну, тут цалкам згодны. Давайте, Наталья, яшчэ да адной тэмы. Вось мы зараз, ну, как бы так, скажем так, с аднаго боку с разуменнем ставімся, з другого ўсё ж таки боку, ну, крытыкуем гэтых святароў, як праваслаўных, так і каталіцкіх, якія заклікалі да ўдзелу у датэрміновым галасаванні, потым заклікалі пайсці на выбары там у астатнія дні, карацей кажучы, браць удзел там і гэтак далей. Ну, маўляў, царква мусіць быць па-за палітыкай, не ўдзельнічаць у вось таких розных мерапрыемствах палітычных, якія ладзіць тая ж самая дзяржава. З аднаго боку. З другого боку, мы, ну, нібыта так нармальна ўспрымаем, калі святар з нашага боку, назовем гэта так, той же самы святар Віленскага праваслаўнага прыхода сусветнага патрыархата Александр Кухта звяртаецца да тэмы выбараў так званых і звяртаецца да палітычнага аспекту, да з іншага боку. Да, ён кажа пра палітвязняў, да, ён кажа пра тое, да чаго вось гэтая палітыка лукашызма прывяла па выніку, пра рэпрэсіі, пра ўсё астатняе. Але ж гэта, ну, как бы, умоўна кажучы, тая ж самая сава, толькі від збоку з іншага. То есть, вот таксама звяртанне да палітыкі. Ну, таксама звяртанне да палітыкі, але з маральнага пункту гледжання. Тут мы бачым, што, в прынцыпе, гуманітарная тэма гучыць у святара Александра Кухты. Ён пра палітвязняў гаворыць як прыклад таго, да чаго могуць прыводзіць такі тыраніі, гвалт, здзекі, катаванні. Ён гаворыць пра чалавека у першую чаргу, пра тое, з якім досведам сёння сутыкаецца чалавек у Беларусі. Ён не кажа, што там трэба галасаваць за Ціханаўскую, ці трэба там падтрымліваць Бабарыку, ці выступаць супраць Лукашэнкі. Ён, в прынцыпе, у палітычныя такія дэбаты не ўваходзіць. Ён кажа пра чалавека, пра тое, як чалавеку сёння ў Беларусі жыць, вось у гэтай сістэме рэпрэсій. І які досвед у чалавека ёсць з гэтай нагоды. І менавіта таму ён ацэньвае з маральнага пункту гледжання стаўленне да чалавека, стаўленне да чалавечай асобы, сама наяўнасць палітвязняў і тыя умовы, якіх яны жывуць, гэта жывуць і паміраюць, і гінуць у турмах беларускіх. Гэта вельмі такая адзнака рэжыма, як бесчалавечнага рэжыма. І мы ведаем, што пра такія тэмы трэба гаварыць. Вот, дарэчы, цікавая таксама інаўгурацыя Трампа, і калі вы памятаеце, такі амерыканскі прэзідэнт цяперашні, і на наступны дзень ён быў у Вашынгтоне у саборы епіскапальнай царквы, і там епіскапіня Маріанна Эдгар Будде, ці Бады, чытаецца по-рознаму яе прозвішча, яна звярнулася да Трампа і сказала, што я прашу у вас міласці за тых, за тых уразлівых груп, так, за мігрантаў, за прадстаўнікоў ЛГБТК супольнасці. Я прашу у вас міласці, не зрабіце іх жыццё жахлівым. Это таксама быў гуманітарнае, у прынцыпе, пытанне пра тое, што вот ёсць уразлівыя групы, і за іх трэба заступіцца, трэба ўзвысіць свой голас. Яны могуць пацярпець, канкрэтныя людзі, лёсы могуць быць разбураныя. Гэта пытанне не пра грошы, не пра эканоміку, нават не пра скважыны, хаця гэта таксама асобная тэма, але пра жыццё кожнага чалавека. І вот яна да гэтага звярнулася, і, дарэчы, у амерыканскім твітары таксама
была вельмі такая вялікая, што вообще зачем яна гэта ўсё гавора, якое на мае права влазіць в палітыку і гаварыць прэзідэнту, што ён павінен рабіць, а што ён не павінен рабіць. Яе справа маліцца. І вот чамусьці пры гэтым прэтэнзій да тых святароў, якія маліліся за Трампа падчас інаўгурацыі, не было. Дабраславенне яму давалі. Вот, а калі звярнуліся да тэмы чалавека канкрэтнага, тут адразу пачаліся пытанні. Таму я скажу, што так, што вельмі часта вось гэтае пытанне пра удзел святароў у палітыцы альбо там царкоўных супольнасцяў у палітыцы, яно гэты удзел падабаецца, калі ён адбываецца на нашым баку, за нашыя каштоўнасці, за нашыя праграмы, за нашае бачанне. Калі гэты удзел супраць нашага бачання, канешне, ён не падабаецца. І тут трэба разбірацца канкрэтна. Я кажу так пра удзел царквы ў палітыцы. Ёсць два варыянты. Ці царква з'яўляецца суб'ектам палітыкі, адказным суб'ектам палітыкі, які з маральнага пункту гледжання, з пункту гледжання сацыяльнага вучэння, з пункту гледжання праўды Евангелія, ацэньвае нейкія падзеі, думае пра іх, дае ім нейкія маральныя ацэнкі, выступае ў абарону тых, каму патрэбная гэта абарона. Вот з гэтых уразлівых групаў, так? Гэта одна стратегія. Другая стратегія, гэта калі царква з'яўляецца аб'ектам палітычных дзеянняў, калі яе юзаюць любые палітычныя сілы, нават калі гэта дэмакратычныя палітычныя сілы, ці Лукашенко, ці рэжым Лукашенко. Гэта заўсёды выглядае, калі за гэтым не стаіць вось гэтай зразумелай, маральнай нейкай, няма нейкага вось гэтага маральнага падмурку, логікі евангельскай, па якой ты можаш патлумачыць, чаму ты так думаеш і чаму ты выступаеш за тое ці іншае, то гэта выглядае вельмі крынжова, я бы так сказала, крынжова, і насамрэч пры дэмакратычнай святары таксама не знаходзяцца ў зоне рызыкі, таму што заўсёды вельмі складана аддзяліць, але гэта не толькі ў палітыцы, это ў любым жыцці, у прыватным жыцці, у грамадскім жыцці. Заўсёды вельмі цяжка аддзяліць свае нейкія інтарэсы, такія свае жарсці, свае магчыма, жаданне здзейсніць нейкі грэх ці апраўдаць нейкі грэх з тым, каб гаварыць на падставе Евангелія. Ёсць рэчы відавочныя, але вельмі шмат у чалавечым жыцці рэчаў невідавочных. І так было нават у часы Хрыста. Тады пра што гаварылі? Христос там ацаліў у суботу, напрыклад. І яму кажуць: ты што, как ты ацаляеш у суботу? Гэта ж забаронена. Во, ёсць закон наш рэлігійны, Бог нам даў, што ў суботу нельга нічога такога рабіць. Вось. А ён кажа: а што важней, чалавек ці субота? Жыццё чалавечае, ягонае здароўе, ягонае вось гэтае ацаленне як асобы ці гэты вот самы закон. Ён кажа, што ёсць прынцыпы у Евангеліі, у маёй добрай вестцы, якую я вам прынёс, прынцыпы, па якіх можна зразумець гэта, як мы дзейнічаем, што цяпер, якая норма супярэчлівая цяпер павінна быць у справе. І гэта любоў да Бога, любоў да чалавека. Калі мы бачым, што нейкая штосьці прымаецца, нейкі закон, нейкае дзеянне робіцца без любові да чалавека, якога закранае гэтая норма, гэта значыць, што гэта не евангельская. Калі мы бачым, што гэта любоў да чалавека, павага да чалавека, як бы прыняць яго, разуменне яго, любоў. Што тут тлумачыць, да, што такое любоў? Хаця любоўю называюць, любімую не аддаюць, да, вот такая любоў бывае. Вось. Але мы кажам пра любоў, калі мы вось реально паважаем гэта унікальнасць гэтага чалавека, ягоныя меркаванні, то тут зусім іншы падыход павінен быць. Але такіх прапісаных рэцэптаў няма. Мы ў кожнай сітуацыі наноў і наноў рэактуалізуем вось гэтае сацыяльнае вучэнне царквы, мы вучымся разумець
мы вучымся бачыць вынік. Вот часам нам здаецца, што гэта дапаможа чалавеку, грамадству, потым аказваецца, што не, гэта занявольвае, гэта штосьці робіць жыццё людзей горшым, менш годным, тады мы павінны пераацаніць і сказаць, тут мы памыліліся, трэба дзейнічаць па-іншаму. Вот гэта такі прынцып хрысціянскага жыцця і хрысціянскай палітыкі. І я лічу, што вот я в Германії знаходжуся, тут для мяне вельмі такі прыклад таго, як цэрквы уключаны ва ўсё жыццё грамадства. Гэта і палітыка, гэта і эканоміка, гэта і акадэмічнае жыццё, гэта і сацыяльнае жыццё, гэта і сацыяльная дзейнасць. Цэрквы ўсюды прысутнічаюць, усюды выказваюць свае меркаванні, пратэстуюць супраць палітычных партый, вельмі актыўна. Касцяк такога руху супраць партыі «Альтэрнатыва для Германіі» якраз гэта каталіцкая і пратэстанцкая цэрква Германіі, якія з'ядналіся, якія кажуць, што гэтая партыя, яна супраць чалавечай годнасці, і мы не можам яе падтрымліваць, і хрысціяне не павінны за яе галасаваць. Мы адстойваць будзем праўду, мы будзем адстойваць чалавечую годнасць. Вось такі прыклад, мне здаецца, вельмі важны, і ён мог бы стаць прыкладам для нашых цэркваў, але для гэтага трэба вучыцца, для гэтага трэба атрымліваць адукацыю, і таксама для гэтага патрэбна ўсё ж такі нейкая свабода і вот такое нармальнае функцыянаванне грамадства, дэмакратычнае функцыянаванне грамадства. Я яшчэ раз звярнуся да тых заклікаў, якія былі з боку святароў да тэрміновае галасаванне, прычым самі хадзілі, там іх фатаграфавалі, фотачкі там посцілі, і прапаганда фоткі давала гэтае. Ну, как бы адзін з аргументаў таксама быў, што вот чаму яны самі пайшлі на гэта датэрміновае так званае галасаванне. Я гэта так зразумеў, чытаючы допісы у тэлеграм-канале «Хрысціянская візія не вайне». Будете вы падпісваны і чытаць, будете таксама бачыць усе гэтыя навіны і рабіць свае таксама высновы. Дарэчы, YouTube канал Еўрорады, не забывайте таксама подписываться. Так вось, што маўляў, ну яны пайшлі у будні дзень, таму што у нядзелю яны ж павінны быць са сваімі вернікамі, са сваёй паствай, праводзіць службы і гэтак далей. Таму каб вот не зрываць службы, быць з паствай, яны пайшлі раней. У той жа час няспынныя генератары, я б нават сказаў, перпетуум мабіле крынжа, Свято-Елисаветинский монастыр вырашылі аб'яднаць, як вы тут написали, свой рэлігійны і грамадзянскі долг у одно агульнае дзейства і пайшлі на галасаванне хросным ходам. Як вот выглядае, вот якая все ж таки знаходка вот для арганізатараў масавых святаў і мерапрыемстваў? Хросны ход. Вот могли яшчэ это самое, что-нибудь, я не ведаю, там славім Лукашенку спяваць ісці. Не, ну яны Лукашенко по-свойму і славілі там, тому што ікона не здарма там была Александра Неўскага. Ні нейкага іншага, ні Ісуса Хрыста, ні Маці Божай. Вось, а менавіта Александра Неўскага. Хто маецца на увазе пад Александром Неўскім? Гэта, ведаеце, як песня Александр, по-моему, написала своячка, жонка одного з сыноў Лукашэнкі, да, это не наша аўтарка песні Александр. Таму тут не кажыце гэтага только Путину. Ён же ж как бы думае, что Александр Неўскі это вот ён как бы перароджаны. Да, не, я думаю, что он Владимир Красносолнышко, князь киевский, разумеете, вот что он думает. Тому он, чего он увогуле в Украину-то сунуўся, потому что он збиратель русских земель, як Владимир Киевский. Вот. Тут другой есть у нас Владимир Зеленский, который таксама киевскі. І тут паглядзім, што далей будзе з вайной, з гэтымі і з палітычнымі дзеячамі, якія губляюць розум.
Так, это перпетум мобілі крынжа. Мне часам нават здаецца, што гэта, ну, калі б не было Свято-Елизаветского монастыря, яго трэба было б прыдумаць. Таму што пра яго можна зняць серыял цэлы. Вот што там адбываецца, як там адбываецца. Так, і яны сапраўды, наколькі нам вядома, усіх монахінь іх папярэдзілі загадзя быць у поўным аблачэнні. Адразу пасля літургіі мы ўсе ідзем хросным ходам галасаваць. Ну там яшчэ, калі ўжо так крынж, то крынж, участкі для галасавання Свято-Елизаветскага монастыря вот па адрасе прапіскі, яны знаходзяцца ў цэнтры псіхічнага здароўя. У навінках раней тое, што называлася псіхбальніца, да, цяпер называецца цэнтр псіхічнага здароўя, і гэта вельмі гарманічна впісалась вот увесь гэты кантэкст похода на галасаванне. Там, дарэчы, яшчэ было напісана, нават тыя сёстры, якія прагаласавалі датэрмінова, далучаюцца да хрэснага хода і разам з намі ідуць туды. Ось. Так, яны знялі самі пра гэта відэа, яны вельмі ганарацца сваім крэатывам, і там, дарэчы, калі вы пабачыце, там напісана першае, што вы бачыце пад апісаннем відэа, гэта картка, нумар такой-то, прысылайце нам грошы. Вот. Гэта таксама спосаб лакалізацыі кантэкстнай рэкламы, да? Мы вот робім штосьці такое дзіўнае, людзі гэтым дзеляцца, а мы за гэта атрымліваем свае бонусы ў выглядзе донатаў. Вот. Это як скандальныя, у нейкім сэнсе як скандальныя блогеры, да, якія там таксама крынж-кантэнт які-небудзь выдаюць, вот, і жывуць за гэтыя донаты. Но тут ад Свято-Елизаветскага монастыря іншага і нельга было чакаць. Мы ж ведаем, што на выбарах 2020 года якраз вось гэтыя альтэрнатыўныя мітынгі, такія невялічкія, праводзіў, арганізоўваў сын отца Андрэя Лемешонка, Дмітрый. Сам Андрей Лемешонок пра гэта вот у перадачы Маркаву сказаў, што вот это мой сын арганізаваў гэту невялічкую групку, і ён яшчэ тады сказаў цікавае. Вот мне што спадабалася, Лемешонок все ж таки прагаворваецца. Ён кажа, ніхто не выходзіў у падтрымку Лукашэнкі, ніхто. Все хадзілі БЧБшнікі, весь горад быў БЧБшнікі, а ўсе сидзелі, которые нават не выхадзілі з БЧБ, і думалі, як бы ім адсядзецца і паглядзець, хто пераможа. І толькі мой сын Дмітрий Лемешонок і там 20 чалавек з манастыра, мы адзіныя, хто хадзілі па горадзе ў падтрымку прэзідэнта. Такім чынам ён як бы засведчыў, што ва ўсім горадзе Мінску ў 2020 годзе у жніўні-верасні было толькі 20 чалавек гатовых падтрымліваць Александра Лукашэнку. І то, я так разумею, калі гэта з манастыра, то тыя людзі, якія жывуць пры манастыры, калі б яны не пашлі, іх бы выперлі на вуліцу. Ну так, таксама нам вядома, і мы пра гэта таксама пісалі ў сябе на канале і з фотаздымкі публікавалі, таго, што вельмі часта людзі, якія атрымліваюць нейкую сацыяльную дапамогу ад манастыра, яны там не толькі працуюць, адпрацоўваючы ежу і дах над галавой, як бы фактычна на самаакупальнасці, але яны таксама удзельнічаюць, насельнікі падвор'я удзельнічаюць ва ўсіх гэтых ідэалагічных мерапрыемстваў для того, каб ствараць масоўку. Таксама пацыенты псіханеўралагічных інтэрнатаў, яны куды ходзяць манахіні, іх як бы запрашаюць на свята, там будуць песні, там будуць нейкая забаўляльная праграма, але гэтая праграма заўсёды ўключае ў сябе таксама і палітычна-ідэалагічны складнік. І вельмі часта людзей з інтэрнатаў, якія не могуць сказаць не, прыцягваюць да вось гэтых ідэалагічных мерапрыемстваў. Таму так, сапраўды Свято-Елизаветскі манастыр такім займаецца, і тут я думаю, што там все роўна. Я нават на ведаеце, нават на гэты крынж не ставлю крыж на гэтым крынжы, таму што я ведаю, што нават у Свято-Елизаветскім манастыры дагэтуль застаюцца як бы адэкватныя людзі, якія стараюцца ва ўсім гэтым не ўдзельнічаць, людзі стараюцца не падзяляць вось гэтыя меркаванні, і як і ўсюды ў беларускім грамадстве,
грамадстве, калі стане магчымым, калі вось, як я кажу, адкрыецца новае акно магчымасцяў, тады мы пабачым таксама і іншыя святы Елізаветинскі манастыр. Ну будем спадзявацца, да, пакуль вось як напісаў Матахары, буду крынж калекцыяніраваць ад манастыра ў тым ліку. Наталья, давай, может быть, на завершение такую тему, ну, я не ведаю, прогноз, не прогноз, но, может быть, анализ, на подставе анализу, меркавання. Я уже чуў, да, вот 26-го не один раз, нават от таких людей, якія там позиционуют себе як палітолаги, там, ці аналітыкі, что, маўляў, вось пасля 26-го, пасля того, як ён уже атрымае такую, я не ведаю, там, таблетку там ці там укол антибиотика як у якасці лекарства от шоку 20-го года, адыдзе ад яго, вот все патрымаў свои гэтыя 87%, адлягло ад сердца і гэтак далей, что ён попусціць ужо з гэтымі рэпрэсіямі, что хай, да, не будзе ўжо там імгненна там все лібералізацыя, там спыняем рэпрэсіі, вызваляем палітвязняў, усе выгнаны там грамадзянская супольнасць, незалежныя СМІ, усе астатнія, вяртайцеся, калі ласка, давайте прыходзьце назад інвестары. Такога не будзе, але нейкая палёгка, нейкая вот такая, ну, как бы змена у да лепшага мусіць быць. Ці чакаеце вот вы нейкіх зменаў да лепшага в этом сэнсе, что спыняцца ці там не спыняцца, ну прынамсі суцішацца, зменшыцца рэпрэсіі там у дачыненні да святароў, да канфесій, увогуле да грамадзянаў Беларусі? Ну, безумоўна, я на гэта спадзяюся, таму што хацелася б, каб людзі нарэшце змаглі хаця б выйсці з гэтага, ну это ж хранічны стрэс, то бок фактычна людзі, якія жывуць у Беларусі, яны знаходзяцца ў гэтым хранічным стрэсе, яго вось так нельга раз зняць гэтыя сімптомы, это і посттраўматычныя разлады, так, людзі жывуць у вельмі цяжкіх умовах, і нават калі пачнецца нейкая адносная палёгка, гэта все роўна, ну, гэта вот эта вострая хвароба, яна пяройдзе як бы хранічны стан, і яна заўсёды все роўна будзе час ад часу праяўляць сябе нейкімі вот пікамі рэпрэсій. Хаця, ну, часам здаецца, што калі гэта не вострае запаленне, да, там ці нейкае абвастрэнне, то магчыма ось у такім хранічным стане магчыма хаця бы падтрымліваць, ну, нейкую больш-менш адэкватны ўзровень, якасць жыцця грамадства, і што, ну, можна как-то руцінізаваць, хаця, на жаль, гэтыя рэпрэсіі самі па сабе сталі ўжо руцінай беларускага жыцця. Так, я спадзяюся, што папусцяць, я спадзяюся, што спрацуе гэтая таблетка, укол ці там прышчэпка, як гэта не называць, але я баюся, што гарантыі для гэтага няма, што насамрэч яна можа не спрацаваць, і што гэтыя 87% яны могуць як бы запусціць гэтую машыну рэпрэсіі па новым коле, яны змогуць, ну, як бы, якраз, ведаеце, як бывае у жывёл, там нейкая жывёліна, яна бачыць іншую жывёліну і пачынае там з ёй уступаць у нейкі канфлікт, да, грызціся, і калі там іншая вот гэтая жывёліна супрацьлеглая, яна згубляе сілы, то становіцца нецікава далей працягваць грызці яе. Але бывае наадварот, бывае, што калі пабачыць слабасць, пабачыць тое, што у мяне 87%, ніякіх пратэстаў не было, усё зачышчана, усё супакойна, значыць, у мяне няма ніякіх абмежаванняў для таго, каб працягваць гэтыя рэпрэсіі. Значыць, я магу далей працягваць рабіць тое самае, і ну, гэта можа справакаваць новую хвалю рэпрэсію. Вось. Хаця хацелася б спадзявацца, што гэтага не будзе, і, на жаль, тут вельмі цяжка нам, людзям, якія знаходзяцца за межамі Беларусі, якія спрабуюць штосьці думаць, пра штосьці казаць. У нас як бы практычна няма вось гэтых нітачак, да, за які мы маглі ці паслабіць, ці нацягнуць для таго, каб
сітуацыя змянілася ў лепшы бок у Беларусі. Таму мы фактычна залежныя цяпер ад таго, што стукне ў голову дыктатару, што стукне ў голову ягонаму акружэнню, як яны вырашаць і які працэс будзе у іх працякаць псіхалагічны. І, на жаль, мы закладнікі ўсе гэтых некалькі асобаў, а гэтыя асобы самі закладнікі яшчэ і пуцінскага рэжыма. Вось, і таму я спадзяюся, але баюся, што магчыма гэтага не адбудзецца. Ну ось я выбачаюся, так просто удакладніцца. У нас можа быць як у тых, хто з'ехаў, так і тых, хто ў краіне, ніякіх магчымасцяў там за нейкія нітачкі пацягнуць, нешта змяніць і нема. Ну а да прыкладу у Ватикана ёсць ці нема? Я не кажу нават пра там РПЦ, тому что я вот гляжу, патрыарх маскоўскі Кирилл Гундзяев павіншаваў Лукашенку с перамогай на так званых выбораў і назваўшы гэтую перамогу пераканаўчай. Тут усё зразумела, ён не толькі паставіў тут кропку ў стаўленні, але і фактычна выдаў індульгенцыю на дзеянні сваіх вось святароў праваслаўнай царквы на тое, што яны рабілі там с этим датэрміновым, там заклікавым, чым астатнім. А касцёл, вот, дарэчы, тут два моманты. Па-першае, ці можа ён неяк паўплываць рэальна, а па-другое, ці была нейкая рэакцыя на вось такія дзеянні ксяндзоў з заклікамі да галасавання і гэтак далей? Не, ну наколькі мы ведаем, не было, але ёсць нават патрабаванне да ксяндзоў, новае патрабаванне, якое у мінулым годзе было прынятая канферэнцыя каталіцкіх біскупаў Беларусі на прысутнасць у публічнай сферы, на нейкія публічныя дзеянні, выказванні. І нам невядома, ці тыя святары, якія удзельнічалі вось у гэтых публічных кампаніях у падтрымку датэрміновага галасавання і фактычна рэжыма Лукашэнкі, ці яны атрымалі дазвол на гэта, і ці будуць да іх нейкія рэпрэсіі, таксама мы не ведаем. Думаю, што хутчэй за ўсё не будзе ніякіх рэпрэсій. Вось, але Ватыкан, на жаль, цяпер Ватыкан, ён больш зацікаўлены пытаннямі у Еўропе, пытаннямі вайны Украіны в Украіне, да, в расійскай агрэсіі супраць Украіны, і Беларусь тут знаходзіцца не на першым месцы па значнасці пытанняў. Яно залежыць ад таго, як будзе збудавана архітэктура бяспекі і міру па выніках вось гэтай вайны. З іншага боку, я хочу сказаць, што у Ватыкане ёсць, у тым ліку у дыпламатычных службах Ватыкана ёсць вельмі добрыя людзі, якія все разумеюць, якія вельмі сімпатызуюць вось гэтым паняволеным народам, такім як наш, якія хацелі б штосьці зрабіць, якія думаюць, як гэта найлепей зрабіць тымі механізмамі, якія Ватыкан валодае. І я думаю, што нам трэба тут пачакаць прызначэнне новага нунцыя. Я думаю, што гэтае прызначэнне адбудзецца вось-вось, я ўжо казала і раней пра гэта, што мы чакаем прызначэння новага нунцыя, і тады з гэтым прызначэннем мы пабачым, якую стратэгію выбере Ватыкан у дачыненні да новага тэрміна Александра Лукашэнкі, да ўзаемадзеяння з грамадзянскай супольнасцю, з мясцовымі супольнасцямі у Беларусі. І я думаю, што Ватыкан можа выканаць пэўную пазітыўную ролю у дэмакратызацыі Беларусі, альбо прынамсі у тым, каб рэпрэсіі зменшыліся і хтосьці змог быць вызвалены, і таксама у нейкім спрыянні наладжванню нейкага хаця б найменшым фармаце грамадзянскага дыялогу унутры краіны. Дзякуй вялікі. Я дагадаю, што з намі на сувязі ў сваёй рэгулярнай праграме раз на 2 тыдні была наша выдатная экспертка, тэалагіня, паліталагіня Наталья Васілевіч. Дзякуй вялікі. Дзякуй. І я спадзяюся, наступным разам мы ўжо будзем абмяркоўваць новага нунцыя у нашай перадачы.
ягоныя характарыстыкі і што ён зможа зрабіць для нас. Ну будем рыхтавацца, сачыць і за навінамі і быць у курсе. А для того, каб быць у курсе і сачыць за навінамі, подписывайтеся на телеграм-канал «Хрысціянская візія не вайне», телеграм-канал Натальи Василевич, Наталья с 2 Л. Не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорада, натисните на звоночек, и вам прыйдзе паведамленне, калі мы наступны раз с Натальей сустрэнемся і будем у тым ліку абмяркоўваць новага нунцыя. Ну і да, да. Ну таким чынам, калі у вас ёсць магчымасць, падтрымайце нашу працу. Спасылачка про такія магчымасці і патрэбы і тлумачэнні ёсць у нас тут у замацаваных паведамленнях. Дзякуй вялікі ўсім, слухайце, глядзіце. Жыве Беларусь. Жыве.